Коронавірус, эканамічны крызіс. Гэтыя навіны апошнім часам зусім выцеснілі з галоваў бальшыні беларусаў тое, што мела стаць галоўнай грамадскай падзеяй гэтага года – прэзідэнцкія выбары. Не забыліся пра гэта, аднак, улады і актыўна рыхтуюцца да пераабрання дзеючага кіраўніка. Старшыня ЦВК Лідія Ермошына заявіла, што калі сітуацыя застанецца такой, як цяпер, прычынаў адкладаць перавыбары няма. А што ж будзе рабіць апазіцыя? А там пакуль скандалы і разлад, іх старанна падаграваюць улады. Ці змогуць апаненты дзейнага рэжыму выступіць адзіным фронтам? Прэзідэнцкая выбарчая кампанія. Перыяд, калі палітыкі закідваюць нас заклікамі, лозунгамі, абяцаннямі, а калі падыдзеш да іх з канкрэтным пытаннем, то ўсё роўна выведуць туды, куды ім выгадна. Але з намі такія штукі не пройдуць. Мы пасадзім іх за дэтэктар хлусні і выведзем на чыстую ваду. Прынцыповасць ці брудныя палітычныя гульні? Ці вы калі-небудзь падманвалі сваіх паплечнікаў, сваіх калегаў па кааліцыі? Хто разваліў выбары адзінага кандыдата ад апазіцыі? Дэмакратычны лідар ці Лукашенка нумар 2? Цела ён трымае добра так, але вось вочы замігалі. Ускід галавы так назад, і вусны ён адчыніў, як быццам бы не хапае дыхання. Як лідар апазіцыйных праймерыз праявіў сябе, калі быў пры ўладнай пасадзе? Старт прэзідэнцкай кампаніі ў лагеры апанентаў Лукашэнкі пачаўся абнадзейліва для прыхільнікаў перамен. 6 дэмакратычных палітыкаў прадэманстравалі дамоваздольнасць і пагадзіліся выбраць паміж сабой адзінага прэзідэнцкага кандыдата, каб павялічыць агульныя шансы на перамогу. Зрабіць гэта пастанавілі праз працэдуру папярэдніх выбараў, названых англійскай дэфініцыяй праймерыз. Але потым пачалі выбухаць скандалы. Спярша да праймерыз не дапусцілі адну з кандыдатак – Ганну Канапацкую. Пазней бразнулі дзвярыма яшчэ двое ўдзельнікаў – Павел Северынец ды Алексей Янукевіч. Яны звінавацілі Юрыя Губарэвіча ў тым, што ён атрымаў падтрымку прадстаўнікоў улады, якія масава пачалі прыходзіць на праймерыз, каб прагаласаваць за яго. Кіраўніку руху за свабоду 42 гады. Больш за палову з іх ён займаецца палітычнай дзейнасцю. З адукацыяй магістр дзяржаўнага кіравання ў Акадэміі дзяржаўнага кіравання пры прэзідэнце Украіны. Пачынаў са студэнцкага прафсаюза ў Беларусі, адзін з нешматлікіх апазіцыянераў, хто мае досвед дзяржаўнага кіравання. Белаазёрск, малая радзіма Юрыя Губарэвіча. Менавіта тут і пачалася ягоная палітычная кар'ера. У 2003 годзе яго абралі дэпутатам Белаазёрскага гарадскога савету. Тады дэмакратычныя сілы перамаглі на выбарах, а Юрый Губарэвіч, як іх лідар, нават некалькі месяцаў быў намеснікам старшыні гарсавету. Власти вообще скептически на нас смотрели. Мы все, как написано в кодексе, от дверей до дверей. Каждую квартиру. И, в принципе, с каждым человеком говорили. И все, нас зарегистрировали. И мы выиграли. Шмат якія апытаныя намі белаазёрцы памятаюць масавую газету «Альтанка», якую выдавалі актывісты на чале з Губарэвічам. Хорошая была газета и очень интересная была газета. Подобалась. А чым? Ну, местные новости все знали, а теперь нема их. Про город интересно почитать было. Сам Губарэвіч сярод жыхароў менш вядомы. Мясцовыя актывісты распавядаюць, што ён выступаў хутчэй у ролі арганізатара, а не публічнага лідара. Не ведаючы, не будем галасаваць. Трэба яго сюды, каб ён тут з намі пагаварыў, расказаў, што ён думае робить. Я вот кое-что там читала, он уже и ВКонтакте как бы есть, ну, и программу его так вот пролистывала, так мельком прочитать. Ну, может быть, и неплохо было бы. А для нашего города, может, это будет вообще супер, иметь такого кандидата. Ну и добре. Добре? Ну. Проголосуйте за такого человека? Естественно. Потому что я его немножко знаю. А, в принципе, нормальный пацан. Зараз мы вяртаемся ў нашу менскую студыю, дзе аператар дэтэктара хлусні ўжо насаджвае сэнсары на нашага госця. Тут неабходна адзначыць, дэтэктар хлусні – гэта не магічная прылада. Ён не дае 100% адказу, праўда ці няпраўда. Ён паказвае, калі чалавек пачынае хвалявацца. Гэтае хваляванне часта бывае прыкметай хлусні, але не заўсёды. Часам гэта азначае, што пытанне проста надзвычай хвалюе чалавека, што ў яго з ім асацыяцыі, якія выклікаюць рэзкія рэакцыі. А вось калі паліграф кажа праўда, то вялікая імавернасць, што так і ёсць.
Дзеля таго, каб мінімізаваць магчымасць тэхнічнай памылкі, мы вырашылі звярнуцца да яшчэ аднаго адмыслоўца, кандыдата псіхалагічных навук Еўгена Леанідавіча Маліноўскага. Разам з ім мы прааналізуем адказы палітыка на нашыя пытанні і паспрабуем высветліць, наколькі шчырым і ўпэўненым ён быў. Такім чынам, мы пачынаем наш допыт на паліграфе. У чым Юрый Губарэвіч шчыры, а ў якіх словах не ўпэўнены, зараз і даведаемся. Вы задоволены ходой праймерис? В принципе, не. Могло бы быть и лепей. И вы кажете правду. Что вас не задовольняет? Ну, конечно, в первую чергу тое, что не атрымалася зрабіць все, что мы задумали, и другое то, что мы не дайшлі до сённяшняга дня той команды, якая пачынала гэты праймерис. До самого актуальнага. Ці ведалі вы аб тым, што ўдзельнікі ад улады на галасаванні па праймерис будуць падтрымліваць менавіта вас? Не, я пра гэта не ведаў. Тут паліграф выдае моцны ўсплёск эмоцыяў. Што гэта значыць? Што Губарэвіч ад пачатку ведаў пра план улады ўмяшацца ў праймерис? Ці тое, што ён гэта прадбачыў пасля таго, як яны ўчынілі гэта першы і другі раз? Ці гэта проста сведчыць пра тое, што ўся сітуацыя яму непрыемная? Яснейшы адказ мог бы даць разгорнуты тэст з 20 розных пытанняў менавіта ў гэтай справе, які ва ўмовах тэлевізійнай праграмы правесці было немагчыма. Паслухаем псіхолага. Ён можа сапраўды проста стрымаць негадаванне, як быццам так, таму што часта задаюць пытанне, яму падаецца такое стаўленне да яго несправядлівым, і таму ён проста вымушаны стрымліваць свае эмоцыі, якія проста адпавядаюць непаразуменню. Ці былі вы радыя таму, што прадстаўнікі ўладаў на праймерис галасавалі за вас? Так. І гэта праўда. Пра што сведчыць гэтая падтрымка? Ну, наўрад ці можна апісаць гэтую рэакцыю як радасць, але я задаволены тым фактам, што прыходзілі на нашыя мерапрыемствы прадстаўнікі мясцовых уладаў, слухалі кандыдатаў, бачылі тых апазіцыянераў, пра якіх ім хіба раней толькі з тэлевізара ў негатыўным плане маглі распавесці, і пасля мелі магчымасць пабачыць, як насамрэч адбываюцца дэмакратычныя выбары і як можна падлічваць галасы. Таму я станоўча ацэньваю гэты факт. Калі чалавек адказвае на пытанне і гэты адказ суправаджае усмешка, гэта праўдзівая рэакцыя. А калі ён спачатку адказвае ў вербальны спосаб, а потым ужо з'яўляецца усмешка, вось гэта непраўдзівая рэакцыя. У дадзеным выпадку, ён сапраўды задаволен. Ці працягнулі б вы ўдзел у праймерис, калі б прадстаўнікі ўлады галасавалі не за вас, а за іншых кандыдатаў? Так. І гэта праўда. На вашае меркаванне, гэтыя прадстаўнікі ўлады па сваёй волі дзейнічалі, ці ўсё-такі вы думаеце, што гэта быў нейкі цэнтралізаваны заказ? Магло быць адно і другое, бо мы назіралі прадстаўнікоў улады на кожнай сустрэчы з першага дня фактычна. Але я перакананы, што яны мелі магчымасць зрабіць таемна свой выбар і прагаласаваць за любого з кандыдатаў. Ці вы калі-небудзь падманвалі сваіх паплечнікаў, сваіх калегаў па кааліцыі? Не. Тут сапраўды дакладнаць нічога не трэба, таму што мы бачылі чыстую рэакцыю, так, без адзіну, нават не міргнуў чалавек, ніякіх дынамічных такіх рэакцый не было. Не, і ўсё. Ці пагадзіліся б вы на мандат дэпутата Палаты прадстаўнікоў пры цяперашняй сістэме выбараў? Так. І гэта праўда, вы не хлусіце. На што тады вам гэта? Ну, па-першае, прымаючы ўдзел у любых выбарах, я разлічваю на падтрымку выбарцаў. Я заўсёды на гэта працую, і гэта асноўнае. Не трэба улада, не трэба там нейкія маніпуляцыі з пратаколамі. Таму мандат – это абсалютна лагічны вынік працы з выбарцамі, іх падтрымкі. І ў дадзенай сітуацыі, як і ў Белазёрску, маючы пасведчанне дэпутата, але ўжо палаты прадстаўнікоў, я перакананы, што здолеў бы зрабіць вельмі шмат дзеля тых людзей, якія мяне абіраюць. Цяпер мы праяснілі для сябе, хто такі Губарэвіч апазіцыйны палітык, а хто такі Губарэвіч прэзідэнцкі кандыдат і патэнцыйны кіраўнік краіны. Працягваем апытанне. Ці верыце вы ў перамогу на гэтых прэзідэнцкіх выбарах? Так.
І наш апарат показвае то, што тут у вас ёсць пэўныя сумневы. Што увогуле можа перашкодзіць і якраз такі, якія асноўныя прычыны для такога хвалявання? Конечно, сумневы ёсць, і справа гэта не простая, гэта не згуляць партыю ў шахматы, гэта змагання з рэжымам, які 25 гадоў ужо пануе ў Беларусі, але без веры, канешне, лепш да гэтай справы не падыходзіць. Цела ён трымае добра так, але вось вочы замігалі. Ускід галавы так назад, і вусны ён адчыніў, як быццам бы не хапае дыхання. Бачна, што чалавек хвалюецца ці сумняваецца, што ўскід так спачатку ўверх, а потым галава ўніз, гэта значыць, што ён гатовы да вызначанай канфрантацыі. Ваша кааліцыя гатовая да прыходу да ўлады? Не. І тут вы кажаце праўду. Чаго ж вам не хапае? Як жа інакш, калі ось ужо на першых тыднях пасля пачатку кампаніі мы прадэманстравалі неспеласць, негатоўнасць дамаўляцца, разам пераадольваць перашкоды, якія ўзніклі на шляху. Ёсць спадзяванні, канешне, што гэта стане урокам для ўсіх удзельнікаў, і надалей мы пойдзем больш моцнай і згуртаванай камандай. Ці ёсць у вас рэалістычная эканамічная праграма? Так. Паліграф Паліграфавіч кажа, што вы вельмі сумняваецеся ў гэтым пытанні. Што з праграмай-то не так? Магчыма, таму, што все праграмы на сёння гэта тэорыя. Набор тэарэтычных пажаданняў, нейкіх меркаванняў, а рэалізацыі на практыкі яшчэ не было. Ківок менш амплітудны, гэта зглынанне, так, і мірганне. Падобны ківок гэтай галавы назад акурат выдаў яго сумніў у той праграме, хаця ён сам і адказвае. Ці лічыце вы, што змена ўлады праз пратэсты, праз плошчу прывядзе да доўгатэрміновай дэстабілізацыі ў краіне? Не, я так не лічу. І гэта праўда. Як тады можа выглядаць сцэнар гэтага паспяховага пратэсту? Выключна мірны пратэст. І вось то, што я прапаную ў рамках сваёй выбарчай кампаніі, гэта велізарная колькасць людзей, якія выйдуць на плошчу, цэнтральную пляцоўку нашай сталіцы Мінска перад правядзеннем галасавання, перад падлікам. Бо памылка, напэўна, была ўсіх папярэдніх выбарчых кампаній, сцэнароў плошчы, у тым, што людзі выходзілі пратэставаць тады ўжо, калі пратаколы былі сфальсіфікаваны. Гэта давала нагоду, няхай і фармальную, але аддаваць загады на разгон. Бо кіраўніку дзяржавы вельмі проста было патлумачыць сілавікам, што тое, што адбываецца, гэта спроба дзяржперавароту. Паглядзіце, вынікі выбараў ўжо ёсць, камісіі іх засведчылі, а тыя, хто пратэстуюць, яны спрабуюць зламаць гэты з іх пункту гледжання законны працэс. Калі людзі выйдуць перад днём галасавання, якраз такі сваёй масавасцю яны прадэманструюць і тым жа сілавікам, вертыкалі ўлады, а в першую чаргу сябрам выбарчых камісій, што сіла па іншым баку. Што людзей, якія хочуць перамены, в Беларусі значна больш, чым тым, хто абслугоўвае інтарэсы кіруючага рэжыма. Вось это той сцэнарый, які я прапаную, і ён абсалютна легальны, бо сустрэчы перад днём галасавання можна праводзіць у рамках выбарчай кампаніі, як сустрэчы з кандыдатам на пасаду прэзідэнта. Якіх дзеянняў кіраўніка краіны вы чакаеце ў выпадку такога пратэсту, калі ён будзе масавым? В першую чаргу я чакаю дзеянняў сяброў выбарчых камісій. Вось гэта то, на што мы павінны рабіць акцэнт. Это 60 тысячаў чалавек, это чыісьці сваякі, суседзі, знаёмыя, якіх прымушаюць парушаць закон. Я не думаю, што па добрай волі яны все з вялікім задавальненнем падрабляюць гэтыя пратаколы. І в іх руках, ізноў-такі, не здзяйсняючы ніякіх крымінальных злачынстваў, правапарушэнняў, адмовіцца ад выканання з гэтых злачынных загадаў і проста сумленна падлічыць галасы, дэманструючы кожны бюлетэнь назіральнікам.
І калі такіх назіральнікаў на кожным участку будзе не 1-2, а некалькі дзесяткаў, я думаю, што камісіі яшчэ прасцей будзе в псіхалагічным, маральным плане выканаць заканадаўства, а не злачынны загад. І на гэтым сістэма проста пачне развалівацца. Адкуль такі спакой і такая упэўненасць? Ён выкладае тэорыю ці ідэю, ўсё ж такі дакладна ідэю, но у гэтай ідэі ён не сумнеецца, і таму ён спакойна яе выкладае. А практыку ён проста дыстанцуе на адлегласць. На вашае меркаванне, цяперашняя ўлада гэта лепш, чым нестабільнасць, якой могуць скарыстацца знешнія сілы? Не. І вы кажаце праўду, але ж мы ведаем то, што такімі падзеямі могуць скарыстацца, напрыклад, нашыя ўсходнія суседзі. Ці няма такой боязні? Праблема ў тым, што сённяшняя ўлада настолькі аслабіла Беларусь за 25 гадоў выбудовы саюзных дзяржаваў, нейкіх прэтэнзій на крамлёўскія грошы і крамлёўскі трон, што Беларусь знаходіцца ў такой нестабільнай сітуацыі. Это выключна віна сённяшніх уладаў. І чым далей гэтыя людзі будуць знаходзіцца пры пасадах, тым горш будзе сітуацыя. І трэба мяняць уладу і выбудоўваць рэальны суверэнітэт, рэальную незалежнасць Беларусі. Ідзем далей. На вашае меркаванне, вы аўтарытарны кіраўнік? Я лічу, што не. І сапраўды, якім чынам тады вы прымаеце рашэнне ў арганізацыі? Дэмакратычная арганізацыя, і, адпаведна, ёсць механізм прыняцця рашэнняў. Існуюць унутраныя выбары, ёсць рада, якая рэгулярна збіраецца, каб абмяркоўваць і прымаць стратэгічныя пытанні. Ёсць кола выканаўцаў, ёсць працоўныя групы. Без гэтага мы б не функцыянавалі. Это не войска, дзе адзін аддае загады, а астатнія падпарадкоўваюцца. А сярод вашых калегаў па правацэнтрысцкай кааліцыі аўтарытарныя лідары ёсць? Цяжка сказаць, можа, ёсць пэўныя замашкі, але няма магчымасці для іх рэалізацыі, бо ізноў-такі кааліцыя гэта добраахвотнае аб'яднанне, і тут павінны все ўмець слухаць адзін аднога, інакш нічога працаваць не будзе. Вы лічыце, што нашай краіне для рэформаў патрэбен аўтарытарны кіраўнік? Так. І вы не хлусіце. То бок атрымліваецца, што Беларусі патрэбен Лукашенка толькі наадварот. Беларусі патрэбны іншы чалавек на гэтай пасадзе, але мы гаворым тут пра паўнамоцтвы, якія дае сённяшняя пасада ў адпаведнасці з законам і канстытуцыяй. Рэформы это заўсёды складана, гэта непроста. І дзеля іх правядзення, як мага больш хуткія тэрміны, патрэбна максімальная паўната ўлады. Але часткай такіх рэформаў павінна стаць і дэцэнтралізацыя ўлады. Калі будзе зроблена тое, што трэба ў эканоміцы, в сацыяльнай сферы, калі мы станем на незваротны шлях дэмакратычнага развіцця, трэба здымаць большасць тых паўнамоцтваў, якія сёння сканцэнтраваны на пасадзе прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Дык калі Беларусі патрэбен аўтарытарны кіраўнік, а вы сябе аўтарытарным не лічыце, выходзіць, вы не падыходзіце на гэтую пазіцыю? Размова ідзе не пра асобу і не пра замашкі этой асобы, скажем так, аўтарытарныя замашкі, а пра канцэнтрацыю ўлады, якая ёсць на сённяшняй пасадзе прэзідэнта. Яна дае вельмі шмат магчымасцей дзеля правядзення рэформаў. Я перакананы, што калі беларусы абяруць новага чалавека, які паабяцае ім змены, ён зможа з годнасцю скарыстацца тымі паўнамоцтвамі, якія дае пасада прэзідэнта дзеля рэалізацыі гэтых зменаў. Вось пры адсутнасці гэтага палітычнага працэсу вас наведвае думка аб бессэнсоўнасці таго, чым вы займаецеся? Так. І сапраўды, чым вы сябе тады матывуеце працягваць сваю дзейнасць? Думка наведвае, бо 25 гадоў Лукашенка пры ўладзе, трошкі менш я ў актыўнай і грамадскай і палітычнай дзейнасці, але, скажем так, сітуацыя для нас усіх карэнным чынам не змянілася. Натуральна, любы чалавек у здаровым розуме будзе задумвацца, а што, можа быць, мы робім не так. Мяне матывуе тое, што перамены нам патрэбныя. Мы павінны жыць у іншай Беларусі, дзе
зусім на іншых асновах, на іншых законах выбудоўваюцца адносіны паміж уладай і грамадствам. І гэта мяне прымушае працягваць працу, каб Беларусь рэшце-рэшт стала дэмакратычнай, свабоднай і еўрапейскай. Такім чынам, па выніках першага супрацьстаяння палітыка і паліграфа, палітык перамог з лікам 11-3. Каб не пропустить новые расследования и доследы телеканала Белсат, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и долучайтесь до нашей группы в социальных сетках. З вами был Зміцер Міцкевич і Станіслав Вашкевич. До зустрічі праз тиждень. Будьте щирими.